Маёнтак Міхайлоўшчына. І гэты маёнтак Міхайлоўшчына належаў да Гальшанскага ключа. І гэта была уласнасць Сапегаў. І ўпершыню ў летапісах гэты маёнтак Міхайлоўшчына узгадваецца ў 1650 годзе. Ну і вось у сувязі з якімі падзеямі. А справа вось у чым, паважанае панства. Уладар Гальшан Тамаш Сапега залез у пазыкі. О, ну, з кім не бывае. Не дарма ж людзі кажуць, што ад турмы і ад сумы не заракайся. О, не дай бог яно, канешне. Такія справы, хлопцы, ну, пазыкі аддаваць Тамашу ж трэба, а грошай няма. О, грошай няма, што рабіць? Што рабіць? Ну і он прыдумаў, што рабіць. З усяго гэта гальшанскага ключа, з сваіх зямель выдзеліў вось гэты маёнтачак Міхайлоўшчына і за пазыкі яго аддаў Мікалаю Ішору ў 1650 годзе. Ну, Мікола Ішора, канешне, абрадаваўся гэтаму маёнтку. Ну, дзе ж вы бачылі, грошы, канешне, справа добрая, але нерухомасць таксама нядрэнна. О, таму што Тамаш Сапега мог сказаць, што Коля, выбачай, грошай не мае, так получилася. Ты ўжо не крыўдуй на мяне. А так вот Міхалоўшчыну аддаў маёнтак гэты. Таму Мікола Ішора адразу паперы паафармляўся, значыць, каб усё по закону было, ўсё тут запісаў. Сюды ў Міхайлоўшчыну разам з жонкаю пераехаў і стаў тут жыць пажываць, разам з жонкай старасці дажыдаючыся. Ну і калі Мікола Ішора з жонкаю састарыліся, то яны вырашылі зрабіць справу богаўгодную, і гэты вось маёнтак Міхайлоўшчына на векі вечныя падаравалі гальшанскім манахам-францысканцам, каб тыя пазней маліліся Богу за іх душы грэшныя. Гістарычная даведка. Францысканцы. Жабрацкі каталіцкі манаскі ордэн, заснаваны Францыскам Асізскім з мэтай захавання Евангеля як наследавання Ісуса Хрыста пра паслушэнства, беднасць, цнатлівасць і казанне Слова Божага. Узнікненне і хуткае распаўсюджанне ордэна абумоўлена становішчам і багаццем каталіцкай царквы. У 1208 годзе Франсіс Азізскі разам з групай аднадумцаў пачаў прапаведаваць у горадзе Асізе і наваколлі неабходнасць духоўнага аднаўлення і вяртання да жыцця апостальскіх часоў. Францысканскі статут адмаўляў і асабістую, і калектыўную уласнасць, што рабіла ордэн мабільным і надавала яму характар жабрацкага і вандроўнага. З 1565 года ордэн атрымаў дазвол прымаць у дар і карыстацца рухомай маёмасцю, валодаць касцёламі і кляштарамі, якія з'яўляліся агульнай уласнасцю. У Вялікім княстве Літоўскім францысканцы пачалі місіянерскую дзейнасць пры вялікім князе Гедыміне. Манахі-францысканцы, яны хаця ордэн быў і жабрацкі, але ад падарунка не адмовіліся. Ну, дзе ж вы бачылі? Ну, яны кіраваліся такімі словамі. А, маўляў, даюць — бяры, б'юць — уцякай. Ну і, значит, монахи взяли Михайловщину себе, ну і уже прыйшлі сюды, думалі тут касцёльчык будаваць, кляштарык. Але аб тым, што Мікола Ішора монахам падараваў Михайлоўшчыну, даведаўся ягоны пасынак ад першай жонкі, Кастусь Валкоўскі. Ну і гэты Кастусь Валкоўскі прыбег сюды ў Михайлоўшчыну, значыцца, і, не баючыся Бога, монахаў адсюль павыганяў. Сказаў: «Ідзіце да сябе ў Гальшаны, там у вас ёсць касцёл, кляштар, там жывіце, Богу маліцеся. А то прыйшлі сюды. А тое, што мой адчым аддаў вам Михайлоўшчыну, дык ведаеце, ён уже на старасць перад смерцю крышачку звар'яцеў, з галавой яго дрэнна стала, дык ён вам аддаў. А вы такія вось узялі ды скарысталіся хворым на галаву чалавекам». Ну, але я вам скажу, монахи-францисканцы не хотели гублять свой падаруначак, гэту маёнтак Михайлоўшчына, і падалі ў суд на Кастуся Валкоўскага. Кастусь Валкоўскі, пабачыў, што справа дрэнь, значыцца, і хуценька гэты маёнтак перапісаў на сваю жонку з роду Гадэбскіх. Ну, а тая ўзяла і хуценька таксама прадала Михайлоўшчыну свайму роднаму брату Валер'яну Гадэбскаму, пакуль той ні аб чым не здагадваўся. А калі Валер'ян убачыў, што справа тут нечыстая з Михайлоўшчынай, то хуценька за пазыкі ўзяў і аддаў гэты маёнтак маршалку лідскаму, гэтаму Францішку Масевічу. Вось. Ну, монахі-францысканцы толькі паспявалі сачыць за тым, як іхні маёнтак па руках лётае. Францысканцы, як толькі даведаліся аб тым, што Михайлоўшчына у Масевіча Франка, то яны адразу вырашылі пайсці да яго з прэтэнзіямі, значыцца, на гэты маёнтак, таму што ведалі, што Франак чалавек сумленны і справу яго можна выйграць. Ну, але тут, паважанае панства, пачалася паўночная вайна. І Францішак Масевіч на гэтай вайне загінуў. Тады, значит, францысканцы пайшлі да ягонай жонкі, ну, каб прад'явіць прэтэнзіі на Міхайлоўшчыну. Ну, але тая пабачыла, што францысканцы занадта настырныя хлопцы, і хуценька ўзяла і зноў прадала гэты маёнтак за 38 тысяч злотых шляхцічу Малкоўскаму ў 1717 годзе. Ну і вось пры Малкоўскіх францысканцы і скончылі весці гэтую сваю спрэчку за гэты маёнтак Міхайлоўшчына. Ну, кажуць, што віной усяму стала вайна паўночная, таму што падчас вайны гэты маёнтак быў цалкам спалены ці то рускімі войскамі, ці то шведскімі войскамі. Не ведаю, яны для нас былі абое рабоі. Што адны рабавалі, што другія рабавалі. Не дарма ж тады прыказка такая хадзіла: «Стуль швяды, стуль маскалі, як пазбыцца такой бяды». Ну, карацей, за час вайны гэта ўсё было знішчана тут. Панскі маёнтак гэты ўвесь быў спалены, палеткі тут травой пазарасталі, лазою. Ну, таму францысканцы паглядзелі на ўсё гэта, прыйшлі, сказалі: «А, Бог з вамі, забірайце ўжо гэту Міхайлоўшчыну сабе». Ну, але пазней усё, як кажуць, тут так адбудавалася, то айцы-манахі зноў хацелі распачаць тут спрэчку, значыцца, за гэтую Міхайлоўшчыну ў 1749 годзе, але нарваліся тут на такую Ганну Малкоўскую. Ну, а пра такіх, як Ганна Малкоўская, кажуць, што не чапай, абыдзі за 1000 кіламетраў, хай і сарочка не чапае. Такая гэта Ганна Малкоўская была. Расказваюць, яна, гэта Ганна Малкоўская, вось, са сваімі суседзямі пясецкімі спрачалася тут за землі памежныя. Ну і вось, каб урэгуляваць гэтыя спрэчкі, значыцца, за зямлю, яна ўзяла тут у Міхайлоўшчыне хлопцаў такіх здаровых, моцных, і з імі паехала да пясецкіх у іхніх маёнткаў Пашкішкі. Ну, прыехала ў гэтыя Пашкішкі, ну і, значыцца, да прыслугі гэтых пясецкіх пытаецца ў іх, дзе гаспадары вашы. Ну, ты так па праўдзе говорю, вот, пані Ганна, дома няма нікога, усе паехалі ў маёнтак войстам. Ну, але Ганна Малкоўская ім кажа: «Не веру». О, гэту фразу «не веру» сказала яшчэ задоўга да Станіслаўскага. Ну і, значыцца, кажа ім: «Не веру», і сваім хлопцам з Міхайлоўшчыны: «Вот, хлопцы, шукайце». Хлопцы, значыцца, ў хату, давай шукаць пад лавамі, пад ложкамі, значыцца, на печы, пад печчу, там па хлявах, па гумнах, па гэтых самых пасцёбках, няма нідзе гаспадароў. Тады Ганна гаворыць: «Хлопцы, падпальвай, самі павылазяць». Хлопцы падпалілі, гарыць хата, гарыць хлеў. Ну, значыцца, згарэла ўсё падчыстую. Увесь маёнтак пясецкіх згарэў. Ну, пясецкія не павылазілі, таму што іх на самай справе не было. Былі ў гасцях, і моцна пашанцавала. Ганна, спаліўшы іхні маёнтак, на каня і дадому. Вось такая цётка была гэта Ганна Малкоўская, уладальніца Міхайлоўшчыны. Ну і думаю, што калі ёй сказалі там, што манахі хочуць забраць свой падарунак, вось Міхайлоўшчыну, то я думаю, што Ганна тут адразу на каня і ў Гальшаны да францысканцаў. І адразу сходу: «Падарунка не прынесла, падарункам будзе песня. Я зараз праспяваю песню: ляцеў цмок над балотам, пагубіў чаботы». Ну, манахі: «Пані Ганна, мы гэтую песню чулі. І наогул у нас усё добра». Ну, тады яна ім пажадала не хварэць і паехала да хаты ў свой маёнтак. І Малкоўскі Міхайлоўшчына належала аж да канца 18 стагоддзя. Пры Малкоўскіх тут была уніяцкая царква, тут былі уніяты. Ну а калі Беларусь патрапіла ў Расійскую імперію, то ў 1801 годзе у Міхайлоўшчыне была збудаваная праваслаўная царкоўка. Фундатарам той царкоўкі быў нейкі Адам Манькоўскі. Хто гэты Адам Манькоўскі быў, я ведаць не ведаю. Вядома толькі, што тая драўляная царкоўка тут прастаяла да 1876 году. А ў 1876 годзе побач з драўлянай царкоўкай паставілі вось гэтую новую мураваную царкоўку. Ну, такія вось храмы пачалі у нас з'яўляцца на Беларусі пасля паўстання Кастуся Каліноўскага, калі Мураўёў вешальнік даў загад для умацавання рускай праваслаўнай церкві в северо-западном краі. І тады па адным праекце пачалі будавацца такія царкоўкі ў рэтраспектыўна рускім стылі. І ў народзе тут іх пачалі называць мураўёўкамі. Ну і вось гэта царкоўка, яна За саветамі была зачыненая, тут быў склад. Але як такі тыя часы мінулі, то ў 1993 годзе царкву зноў вярнулі вернікам і па-новаму асвяцілі яе ў гонар святога Ільі Прарока. І сюды па вялікіх святах вось зараз прыязджае бацюшка, і тут ідуць набажэнствы. Совет вечный, открывая тебе отроковице, Гавриил предстал тебе лобзая и вещая. Радуйся, земле, ненасеянная. Радуйся, глубина, неумолимая. Радуйся, глубина, Да якой канфесіі належалі ўладары Міхайлоўшчыны, да праваслаўных, да каталікоў ці да уніятаў, я вось не ведаю. У 1894 годзе Міхайлоўшчына была уласнасцю Рыгора Несцяровіча. Дык вось ягоная дачка пабралася шлюбам з Віценгофам, і гэта стала уласнасцю Віценгофаў. Але Віценгофы надоўга тут не затрымаліся і вельмі хутка прадалі Міхайлоўшчыну Вітуньскім. На пачатку 20 стагоддзя Міхайлоўшчына была уласнасцю Яна Вітуньскага. Ну і ў яго дачка была Марыля. Дык вось Марыля пабралася шлюбам з Канстанцінам Скіндарам. Вось. Ну і Міхайлоўшчыну гэты маёнтак, як пасаг, перадала яму. Вось, і гэта стала ўжо ўласнасцю Скіндараў. Ну і Скіндары тут кіравалі Міхайлоўшчыну до 1939 года, пакуль сюды не прыйшлі бальшавікі. Жылі Скіндары тут у сваім прыгожым драўляным двухпавярховым доме, які стаяў тут. Дом быў з калонамі, крыты гонтам. Над калонамі вось быў порцік з балконам крытым, дзе летнімі вечарамі панства піло гарбату. Ну, у сярэдзіне чым такім не вылучаўся. Акрамя таго толькі, што там быў вельмі каштоўны архіў Скіндараў, які пачынаўся яшчэ з пачатку 17 стагоддзя. Ну і той дом прастаяў першую сусветную, другую сусветную вайну, і разабраў яго мясцовы калгас толькі недзе ў 1970-х годах. Там быў клуб, але той клуб чамусьці не спадабаўся, яны яго разабралі і замест яго зрабілі вось такі аднапавярховы цагляны. Дом стаяў якраз пасярод шыкоўнага парку, і від на дом адкрываўся толькі вось адсюль, ад уязной брамы. Тое сё ад брамы яшчэ захавалася тут. Ну, над брамай яшчэ зверху была, кажа, страха такая у выглядзе стажочка. Ну і быў вельмі парк хорошы. Там раслі клёны, таполі, ліпы. Было шмат дрэў, завезеных з іншых краін. Ну, акрамя тут бэзу, барбарысу, жасміну, расло шмат рознага дэкаратыўнага кустоўя. Ну, было, панове, тут така шмат чаго цікава. Былі сталі альтанкі, лавы розныя. Ну, як кажуць навукоўцы, двор у Міхайлоўшчыне быў невялікі, але вельмі добра па-вясковаму спланаваны. Ну, парк тут, акрамя дома, яшчэ, значыцца, стаяла лядоўня вельмі прыгожая з чатырма калонамі, стаяў млын, свіран, гумно. Ну, ад гэтых гаспадарчых пабудоў тут у парку, ну, вось захаваліся ж такія кавалачкі. Скендеры, яны былі такія людзі ініцыятыўныя, справы ў іх ішлі нядрэнна, і ў 1907 годзе тут у сваім маёнтку яны, значыцца, збудавалі бровар новенькі. О, ну і пачалі наладжваць вытворчасць спірту. Спірт, кажуць, у іх тут на бровары быў харошы, гналі яго з мясцовай бульбы і жыта. Спірт быў ого-го, як казаў адзін бацюшка, пры добрай закусцы можна было геть пацягнуць. Ну вось. А пад час Першай сусветнай вайны у гэтым маёнтку Скендераў знаходзіўся нямецкі шпіталь. Ну, спіртусовы завод тады не працаваў, бровар, але вырабу гэтага, значыцца, спірту было на заводзе вельмі шмат. Ну і немцы, якія ішлі на папраўку, яны заходзілі на гэты завод і спірт паціху тут пацягвалі. І пад закусачку, і так рукавом занюхваючы шынелькаю. Ну, значыць, хадзіў гэты нямецкі шпіталь увесь дня ў дзень, не прасыхаючы п'яны. Ну і каб пазбегнуць суцэльнага п'янства, значыцца, кіраўніцтва гэтага шпіталя вырашыла ўвесь спірт выліць з бровара вось сюды, у гэтую рэчку пад назоваю Клява. Ну, конечно, нямецкія жаўнеры, Гансы ды Адольфы гэтым не вельмі былі задаволеныя. А вось рыбе, шчупакам ды акуням у гэтай рэчцы Клява стала клёва. Яны так насцябаліся спірту, што на вадзе тут, кажуць, танчылі польку і кракавяк, вада з берагоў выходзіла. Адно, што не спявалі песні. Ну, вы ж ведаеце, рыба нямая. Ну, і я вам скажу, п'янства да добра не даводзіць. Некалькі карасёў з язямі, кажуць, так паўпіваліся, патапілись тут у рэчцы, на дно так і пайшлі. Ну, а на заўтра, конечно, рэчка, кажуць, абмелела. Таму што рыба з перапою ваду піла як не ў сябе. Жарт. Вы ж ведаеце, рыба ваду не п'е, яна ў ёй плавае. Пасля Першай сусветнай вайны з 1920 года вось Міхайлоўшчына ўвайшла ўжо ў склад Польшчы, і уладар Міхайлоўшчыны, значыцца, Чэслаў Скіндер у вось будынку спіртзавода, значыцца, зрабіў ільноперапрацоўчы завод, і паравы рухавік вось сюды ён прывёз з Англіі. Усё іншае абсталяванне таксама было еўрапейскае, замежнае. Ну і я вам скажу, што вырабы гэтага заводу таксама былі вельмі якасныя, і адсюль, з Міхайлоўшчыны, ўсё ішло на экспарт. Ну, але калі сюды ўвайшлі, конечно, бальшавікі ў 1930 годзе, то ільназавод гэты перастаў працаваць. Ну і на сённяшні дзень гэта адзіны будынак, які захаваўся ад усяго маёнтку Скіндераў. І гэта на сёння, ну, помнік сядзібна-паркавага дойлідства. Ну вось і скончылася наша падарожжа па Міхайлоўшчыне. Ну, думаю, паважанае панства, што праз гады знойдзецца краязнавец, які ў архівах накапае яшчэ новых гісторый пра гэтае паселішча. Ну, а на сёння пакуль усё. Ну і час развітвацца. Поспехаў вам, всё найлепша і да сустрэчы праз тыдзень. Да пабачэння!